Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Дарагія браты і сёстры, сёння 11-я звычайная нядзеля. Мы ўваходзім у час звычайны, ужо некалькі нядзель, як закончыліся велікодны перыяд і ўсе святы, звязаныя з Вялікаднем. Гэты месяц асаблівы месяц для нашага жыцця, хрысціянскага жыцця, месяц і святога Яна Хрысціцеля, месяц святых апосталаў Пятра і Паўла. Там для нас таксама гэта час вялікай радасці і ласкі, што мы можам маліцца праз іх заступніцтва. Я таксама сёння падчас свято, сёння ў нас у парафіі распачынаецца тыдзень для дзетак, тыдзень, як мы называем, «Канікулы з Богам». Дзеткі таксама прысутныя ў нас падчас імшы. Гэта нашыя дзеткі, нашыя парафіяне. Я вітаю таксама ўсіх аніматараў. Дзякую, што вы дапамагаеце сястры Наталлі нашай ва ўсіх гэтых справах. Гэта вельмі важна. Вось у нас рэдка на месцы праводзіліся нейкія такія канікулы ці нешта падобнае. Можа, гэта з часам войдзе ў традыцыю. Кажуць, на ўсё воля Божая. Мы таксама паспрабуем, пасмакуем, як гэта выглядае. Для нас заўсёды першы раз, калі нешта робіцца так больш грунтоўна. Могуць быць памылкі, але няхай Пан Бог благаслаўляе, каб гэтых памылак было менш. І спадзяюся, што Божая апека будзе заўсёды над вами. Сестра, вот это очень даже мы просім нашага айца Фабіяна, які апекаваўся, апекуецца нашай парафіяй заўсёды, столькі сот гадоў уже, каб і далей апекаваўся і вамі. Вось прыгожыя малітвы. Дзякуй за малітвы перад святой імшою. Няхай Божанька благаслаўляе, гэта вялікая радасць, бо наше асноўнае заданне гэта таксама і добрыя ўчынкі, але таксама і малітва, і служба Богу. Падчас гэтай святой імшы мы молімся і просім заступніцтва для, дзякуем Пану Богу Усемагутна за малітоўныя групы з нашай парафіі, за ружу слугі Божага айца Фабіяна, ружу святой Тэрэсы Дзіцятка Езус, ружу Маці Божай з Люрд. Няхай Бог Усемагутны благаслаўляе усім, хто моліцца, хто ўзносіць разам малітвы да Бога Усемагутнага на працягу дня, на працягу тыдня, на працягу месяца, на працягу жыцця ў нашай парафіі. Моліцца за нашую і за парафію, і за ўсіх жыхароў нашага горада, нашай стаўпецкага краю, нашай бацькаўшчыны, ўсёй зямлі. Просім Бога міласэрнага змілавацца над намі. Дзякуй за вашу малітву і малюся за вас. Прашу Божай ласкі, дароў Духа Святого, здароўя для Михаіла Матыльскага. І няхай Бог Усемагутны абдарыць валадарствам Божым для Мікалая Кобрыка, адзін месяц пасля смерці, Мар'яна Віленчыца, 15 гадоў пасля смерці, Браніславу Бардзілоўскую, 20 гадоў пасля смерці, усіх памерлых сям'і Бардзілоўскіх, Марыю Дзям'янка, 20 гадоў пасля смерці, Марыю Казіміра Татарыцкіх, Ванду Маслоўскую і ўсіх памерлых сям'і Татарыцкіх і Маслоўскіх. Молімся за памерлую Вераніку, Егора, 22 гады пасля смерці, Ванду Чаславу. Няхай добры Бог прыме іх да нябеснай айчыны, адорыць іх радасцю і спакоем. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Усемагутны Божа, наша моц і надзея, мы слабыя людзі, і без Цябе нічога не можам. Выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам Тваёю ласкай, каб нашая воля і нашыя ўчынкі былі згоднымі з Тваімі запаведзямі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Сядайце. Сядайце. Так кажа Пан Бог: «Вазьму я з вяршыні высокага кедру і пасажу, з верхніх галін ягоных адламаю парастак і пасажу на высокай узнёслай гары. На высокай гары Ізраіля пасажу яго. І пусціць галлё, і прынясе плён, і стане велічным кедрам, і будуць жыць пад ім усялякія птушкі, усялякае птаства будзе гняздзіцца ў цені галля ягонага. Даведаюцца ўсе дрэвы палявыя, што я, Пан, паніжаю высокае дрэва, а нізкае дрэва ўзвышаю. Зялёнае дрэва высушваю, а сухое дрэва прымушаю квітнець. Я, Пан, сказаў і так зраблю». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Добра Табе дзякаваць, усемагутны Пане. Добра Табе дзякаваць, усемагутны Пане. Добра ёсць дзякаваць Пану і праслаўляць імя Тваё, Найвышэйшы. Раніцаю абвяшчаць Тваю міласэрнасць і вернасць Тваю ўначы. Добра Табе дзякаваць, усемагутны Пане. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедр на Ліване, пасаджаныя ў доме Пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Добра Табе дзякаваць, усемагутны Пане. Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, каб абвяшчаць, што справядлівы Пан, цвяртыня мая, і няма ў ім няпраўды. Добра Табе дзякаваць, усемагутны Пане. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, маючы ўпэўненасць у кожнай хвіліне, ведаем, што калі прысутнічае ў целе, мы далёка ад Пана. Бо паступаем мы паводле веры, а не дзеля бачання. Аднак, маючы ўпэўненасць, мы больш хочам пакінуць цела і пасяліцца ў Пану. Таму стараемся падабацца Яму, ці то будучы з ім, ці то далёка ад Яго. Бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя,. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў народу: «Валадарства Божае нібы чалавек, што кідае зерне ў зямлю. І спіць, і ўстае ноччу і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, ён не ведае. Бо зямля прыносіць плён сама па сабе. Спачатку зеляніну, потым колас, потым поўнае зерне ў коласе. Калі ж саспее плод, адразу пасылае серп, таму што настала жніво. І казаў: з чым параўнаем валадарства Божае, ці ў якой прыпавесці выявім яго? Яно як гарчычнае зерне, калі яго сеюць у зямлю, яно найменшае з усяго насення на зямлі. Калі ж пасеяна, ўзыходзіць і становіцца большым за ўсялякую зеляніну і пускае вялікае галлё, так што пад ценем ягоным могуць хавацца птушкі нябесныя». У многіх такіх прыпавесцях прапаведаваў ім слова, колькі яны маглі слухаць, і без прыпавесцяў не казаў ім, а сваім вучням сам насам тлумачыў усё. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце, дарагія браты і сёстры. Калі мы паслухаем словы Езуса Хрыста, мы ведаем, што аднойчы ён гаварыў пра зерне. Зерне заўсёды сімвалізуе слова, слова Божае. Зерне, якое падае у глебу. Духоўна глеба азначае кожнага чалавека. Зерне, якое падае, слова, якое падае у чалавека і прарастае. Прарастае. Што значыць прарастае? Ну, не вырастае ж з галавы дзерава у нас, не прарастае. Але што прарастае? Паказвае гэта рост Слова Божага і дзеянне Слова Божага ў нашых паводзінах, як мы сябе вядзём. І есть ва ўсім гэтым адно слово, якое мае асаблівае значэнне і якое сімвалізуе валадарства нябеснае. Слова «рост». Прорастанне. Прорастанне. Вось гэтае слово. І цяпер, які будзе гэты рост? Бог дае рост незалежна ад таго, якое насенне сеецца, незалежна ад таго, як слова падае ў чалавека, Божае слово, Бог дае ўжо рост. Бог дае, абсалютна дае. Але залежыць цяпер, як гэты рост будзе, калі чалавек супрацоўнічае з Богам. Напрыклад, калі мы гаворым пра насенне, ну, у кожнага градкі ёсць амаль што ў 90%, можа, у кагосьці няма гэтых градках, мы ведаем. Калі падліваць, калі падкідваць нейкія угнаенні да таго ці іншага семені, то яно будзе расці адпаведна добра. Як мы кідаем добрыя ўгнаенні, добрыя, да, угнаенні, оно будзе добрае, смачнае, мы гаворым, карыснае для здароўя. Як мы накідаем якіх-небудзь там невядома чаго, есть розныя ўгнаенні, якія ўскараюць рост, узвялічваюць плады. Мы гаворым, гэта вось так, это для продажы, гэта для людзей, а для сябе добра. Ну, але ўжо людзі так памыліліся, што для сябе і для людзей ўсё адно робяць. Поэтому травятся у большасці сваёй. Поэтому, калі мы робім усё добра, яно паслужыць добру. Калі мы робім усё так, абы каб гэта было, каб многа было, каб вось, ну, як кажуць, абы збыць, яно можа быць прыгожае, яно можа быць на выгляд смачнае, як клубніка часамі. Так глянеш, клубніка прямо, ну, кажется, ну, як на карцінцы намалёвана, да? А есці немагчыма. Одна вода, одна трава, як кажуць. Ну, вядома, што там этот сам. Поэтому вось мы павінны зразумець, але сам рост дае Бог. Тыя угнаенне, тое патрэбнае дае чалавек. Для расліны. Таксама і для нашай душы, дарагія браты і сёстры. Бог сее Слово Божае, дабрату, дабрыню ў нашыя сэрцы. І залежыць ад нас, як гэтае Слово Божае будзе вырастаць, у якім кірунку будзе, ці яно будзе вырастаць добра, ці будзе так ледве, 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 бо нам лень штосьці рабіць. Лень там памаліцца лішні раз, лень там зрабіць нейкі добры ўчынак, бо нам жа ж хочацца сказаць брыдкае слово, матнае слово, каб яно заглушыць вось гэтым пустазеллем это Божае слово, заглушыць д'ябальскім пустазеллем, вось, заглушыць хіміяй гэтаю, заглушыць, каб гэтае Божае слово, добро, не прарастала ў нас. Ось тут, у гэтым кірунку, якім кірунку чалавек не працуе, супрацоўнічае з Божым Словом, з Божым ростам. А рост — гэта асноўна. Так яно і вырасце. Як мы супрацоўнічалі, то і мець будзем. Мець будзем у нас самых, і мець будзем у нашых дзецях, і мець будзем у навокал нас. Можна, як кажуць, можна глядзець за матэрыяльна, за тым ці іншым чалавекам: вырасце хорошы чалавек, добры, крэпкі, мускулісты, а толку толькі з гэтага ўсяго будзе, як мы кажам, як не даш духоўнага выхавання, толку з гэтага ўсяго будзе вельмі, вельмі, вельмі мала. Поэтому вось галоўная ідэя сённяшняй Евангеллі, дарагія браты і сёстры, гэта рост. Божае валадарства — гэта рост, гэта развіццё, гэта ўзрастанне, а ўзрастанне, якое яно будзе: прыгожае, добрае ці кволае, дрэннае, альбо зусім ніякое, гэта залежыць ад чалавека. Такім чынам чалавек супрацоўнічае з валадарствам Божым. Сёння у малітве, якая называецца калекта, это что такое молитва калекта? На пачатку, пасля «Хвала на вышынях Богу», ксёндз чытаў такую малітву. Гэта молитва называется калекта. Чаму? Что значит калекта? Это сборная молитва. Гэта молитва усіх вернікаў. Поэтому ксёндз так робім. Молимся, вось так, як бы собирая руками усе ваши молитвы, усе наши молитвы и узносить их до Бога. Это каждый жест руками святара мае асаблівае значэнне таксама ў літургіі. Ксёндз гаворыць: «Молимся», да? Это все ваши молитвы, узятыя і узнесеныя да Бога. І гэтая молитва сёння гучыць такім чынам: «Усемагутны Божа, наша моц і надзея». Наша моц і надзея. Вы параўнайце гэта са словом рост і ўзрастанне. Мы слабыя людзі, без цябе не можам нічога ўчыніць. Калі хочам, каб узрасталі, мы павінны прасіць Бога ласку, каб мы разумна умелі падкормліваць гэты рост, падкормліваць гэта ўзрастанне. Выслухай нашыя малітвы, дапамажы нам тваёй ласкай, каб нашая воля і нашыя ўчынкі былі згодныя з тваімі запаведзямі. Паглядзіце, якая прыгожая малітва, якая прыгожая падкормка да Слова Божага, да нашай працы ў сабе і да ўсяго, што навокал. І няхай Пан Бог вас благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале. Судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Сын Божы, Езус Хрыстус, перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенне на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Хрыстовай перамогі і ласкамі Яго ўваскрасення. Праз Яго заступніцтва узнясём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўвесь Касцёл, за папу Францішка і ўсіх біскупаў, каб іх вернасць Хрыстоваму вучэнню сеяла зерне веры ў сэрцах людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ксяндза Ігара і сястру Наталію, каб добры Бог надаваў ім сілы на прапаведаванне слова ў нашай парафіі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб спыненні войнаў, аб прымірэнні народаў і аб супакоі нас у ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія пазбаўленыя апекі бацькоў, каб яны змаглі прабачыць і сустрэцца з дабрынёй іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дзяцей нашай парафіі, за іх бацькоў і сем'і, каб летні адпачынак узмацніў іх сэрцы ў веры і любві. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Багародзіца заўсёды была прыкладам для кожнага і кожнай з нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Бога Усемагутнага за малітоўныя групы нашай парафіі, Ружу Слугі Божага Айца Фабіяна, Ружу Святой Тэрэсы Дзіцятка Езус, Ружу Маці Божай з Люрд, няхай Хрыстос Пан благаславіць іх і няхай іхнія рукі, якія ўзносяцца малітваю за нас усіх, будуць падтрыманы Божай ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Божай ласкі, дароў Духа Святога, здароўя для Міхаіла Матыльскага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу валадарства нябеснага для Мікалая Кобрыка, Мар'яна Віленчыца, Браніславу Бардзілоўскую і ўсіх памерлых сям'і Бардзілоўскіх, Марыю Дзем'янка, Марыю Казіміра Татарыцкіх, Ванды Маслоўскай, усіх памерлых сям'і Татарыцкіх і Маслоўскіх. Малюся за памерлую Вераніку, Ягора, Ванду, Чаславу. Прашу таксама Бога Усемагутнага за памерлага Анджело Панца, майго добрага сябра з Італіі, які шмат гадоў жыў у Беларусі, мы з імі вельмі добра ведалі, у гэтых днях памёр ад інфаркта. Няхай добры Бог прыме іх да нябеснай Айчыны, адорыць іх радасцю і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла, за памерлых няхай Пан Бог дасць жыццё вечнае, за жывых няхай Бог благаслаўляе іх працу, іхнія ўчынкі, іхнюю штодзённасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрнасці Божай таксама прашу, я молячыся за ахвярадаўцаў, прашу Божай міласэрнасці і ласкі і для нашай парафіі ўсёй, але таксама асабліва вось для, што мы аднаўляем каплічку Найсвяцейшага Сэрца Езуса ў Жацераве. Наш такая, можам сказаць, вотум. Вотум гэта значыць дар Божаму сэрцу нашых парафій Пятра і Паўла і Казіміра, дар Божаму сэрцу, калісьці, калі адновім, адбудуем алтар, там абраз ёсць, мы зробім такое месца для вотаў, я абавязкова размяшчу вось гэтыя две воты двух парафій. Каб гэта быў дар Божага сэрца ў год Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Бо гэты год у нас у Беларусі прысвечаны сэрцу Пану Езусу. У гэты год уся Беларусь аддаецца, усе парафіі аддаюцца у апеку у сэрца Пана Езуса, усе сем'і, і з гэтай нагоды таксама калядныя, альбо сказаць, душпастырскія наведванні, якія будуць адбывацца ў гэтым годзе, будуць прысвечаны вось гэтай з'яве, дзе мы будзем прысвячаць кожную сям'ю Найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса, кожную. Ну, можа, хто не хоча, будзе адбівацца ад ксяндза, але ж, ну, вы знаете, мне бесполезно отбиваться от меня, это вредно очень для здоровья потом. Поэтому добровольно, напэўна, усе будуць, это жартую. Нехай Пан Бог благаслаўляе нас усіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты так палюбіў свет, што спаслаў Свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народа і адары ўсіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Полная величи Хораства, Ахвяра збаўчая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі, наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Полная величи Хораства, Ахвяра збаўчая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, Ты ўмацоўваеш нас хлебам і віном, і даеш і віном, і ў іх даеш нам сакрамэнт, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсюды абвяшчаем моц Тваю, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу. Разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Бліжэй, не бойся. Супакой з табою. Супакой з табою. Супакой з табою. Это поэтому. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне. Але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Ойча святы, захавай у імя Тваё тых, каго Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Божа наш Ойча, святая камунія, якую мы прынялі, азначае яднанне верных у Табе, учыні, каб яна падтрымлівала адзінства ў Тваім Касцёле. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Сядзьце, калі ласка. 21 чэрвеня, пятніца святога Алаізы Ганзагі Законніка, святая імша ў панядзелак і сераду ў 19 гадзін, у аўторак і чацвер і пятніцу ў 9:00. Будзе ў суботу ў 9 і ў 19. У нядзелю святая. На место стаў, тут что ты носишь их? Поставь одну тут, одну тут. Ну. У нядзелю святая імша, як заўсёды. Кожны дзень о 12 гадзіне у нас ёсць святая імша, будзе святая імша для дзяцей, акрамя чацвера. Чэрвеньскае набажэнства ў касцёле перад святой імшой. Каля фігуркі Маці Божай за возерам і каля абраза Маткі Божай на браме званіцы і каля крыжа ў Акінчычах штодзённа ў 20:00. Запрашаем. Хачу выказаць шчырую ўдзячнасць за ахвяраванне на працу па добраўпарадкаванню касцёла. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Ружанцовым колам і ўсім вернікам, якія далучыліся таксама за ахвяраванні на абраз і харугву. Няхай Бог благаслаўляе. Дзякую Алене Бандаровіч за настольныя гульні для дзяцей. Я асаблівым чынам дзякую за вашы ахвяраванні. Мы далей працы праводзім у касцёле, вядзём працы ў касцёле. У касцёле амаль унутры ўсё закончана, ёсць нюансы пэўныя, кажуць, глядзім, дзе-то што яшчэ так даробліваем, падпраўляем. Но не заўсёды так зробіцца, як хацелася бы, конечно. Хацелася, каб добра было ўсё, як кажуць, зрабілі ўсё шыта-крыта, і кажуць, але вылазяць там-сям нейкія недарэчнасці, нейкія, кажуць, дзіркі вылазяць, трэба іх яшчэ далатаць, залатаць, дарабіць, як кажуць, і вось такім чынам. Я дзякую за нашыя парафіі, каплічка ў Жацерве, вельмі дзякую нашай парафіі. Таксама за тыя дапамогі, за тыя парафіяне, якія там жылі калісьці ў Жацерава, якія дапамагаюць. Трошачкі таксама прашу вас там, як кажуць, напрагіцесь, трэба гэтую каплічку таксама дарабіць. Гэта наша вотум удзячнасці найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса. І мы яе потом пасвенцім, гэтую капліцу, папросім біскупа, каб пасвянціў яе, бо там таксама будзе новы алтар, новы алтар будзе кансакраваны. Но будзе капліца там сапраўдным, хоць невялічкім, але домам Божым у поўным сэнсе гэтага слова. З 16 па 21 чэрвеня пры касцёле у нас адбываюцца канікулы, то есть сённяшняга дня з Богам для дзяцей. Кожны дзень прадугледжана катэхеза, дзеці будуць удзельнічаць у чэрвеньскіх набажэнствах. Таксама дзякую тым валанцёрам, якія згадзіліся дапамагчы, і валанцёрам Карытас, якія прапануюць парафіянам прыняць удзел у акцыі «Прынясём радасць дзецям». За выручаныя сродкі будуць набытыя і сувеніры, прызы, а таксама гульні, якія затым будуць выкарыстоўвацца на працягу года. Звяртаю вашу увагу, што ёсць шосты нумар часопіса «Аве Марыя», «Дыялог», другі нумар часопіса «Наша вера». Ён выдаецца паквартальна. Купляйце, калі ласка, каталіцкую літаратуру, паглыбляйце свае веды у хрысціянскім веравучэнні, станьце апосталамі хрысціянскай веры, знаёмцеся з навінамі касцёла. Часопісы для гэтага і выдаюцца, а калектывы выдавецтваў стараюцца падабраць матэрыялы ў адпаведнасці з літургічным перыядам у касцёле. А зараз будзе выстаўлены Найсвяцейшы Сакрамент, памолімся чэрвеньскае набажэнства. Пан з вамі. І з Духам Няхай Тваім. вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О, Найсвяцейша Госція, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы. Усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы. Пакорны сэрцам. Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся, усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу, наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступілі ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Памажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры. Каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр, адары касцёл Твой бяспечнай свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала А Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Таямніцу сакрамэнта усхваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся, Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў плечыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і